Добрый дзень, паважаныя сябры. Сёння мы з вамі будзем праводзіць такую цікавую размову, якая з аднаго боку працягвае лінію размовы пра паэтаў і пра творцаў. З другога боку, гэта вельмі старажытная гісторыя, і яна кранае гісторыю ўсёй чалавечай цывілізацыі. Таму што мы будзем размаўляць пра першага творцу ў гісторыі чалавецтва, першага паэта, які сцвердзіў перад грамадскасцю і перад найвышнімі сіламі сваё я. Першы паэт, якога мы гарантавана ведаем як аўтара тэкстаў. І гэтым паэтам была жанчына, якая жыла ад нас прыкладна 5000 год таму. Мы сёння будзем гаварыць з вамі пра Энхедуанну. У якім рэгіёне, у які час, у якіх гістарычных абставінах з'явілася гэта надзвычайная жанчына. А я спадзяюся, што вы зможаце ўпэўніцца ў тым, што тое, што Энхедуанна патрапіла ў гісторыю, тое, што яе імя засталося, гэта не выпадак, які бывае. Калі нам застаюцца проста трывіяльныя асобы, і ў нас больш няма ніякіх іншых, пра каго мы можам гаварыць. Я спадзяюся, вы ўбачыце, што сапраўды Энхедуанна была надзвычайным чалавекам. Што хутчэй за ўсё, мы сутыкнуліся з той сітуацыяй, калі чалавек узроўню Леанарда да Вінчы трапляе ў гісторыю абсалютна правамерна. І вось з'явілася Энхедуанна ў надзвычайны час таксама. Надзвычайны час запатрабаваў такога чалавека. І гэты чалавек з'явіўся, узнік. Такое таксама бывае нечаста ў гісторыі. Што ж гэта за час? Мы з вамі гаворым пра такі гістарычны рэгіён, які называецца Міжрэчча альбо па-грэчаску Месапатамія. Гэта рэгіён паміж дзвюма рэкамі Тыгр і Ефрат, якія ўпадаюць у Персідскі заліў. І сённяшняя гэта тэрыторыя Ірака. І жылая, і археалагічная. І вось традыцыйна у гэтым рэгіёне, які этнічна вельмі складаны, існавала некалькі цывілізацыйных традыцый, скажам так. Адна традыцыя насоўвалася на другую, адна хваля міграцыі насоўвалася на другую, і атрымалася вельмі цікавая складаная гісторыя. І вось на працягу некалькіх тысячагоддзяў у рэгіёне, які прынята называць Шумер, гэта поўдзень Міжрэчча, бліжэй да на той час Персідскага заліву, сёння ён адсунуўся значна. Тэрыторыя Шумера гэта гарады, якія ўзніклі ўздоўж гэтых двух рэк. І гэтая цывілізацыя адметная тым, што яна, магчыма, з-за сваёй старажытнасці, магчыма, з-за таго, што гэта быў першы падыход чалавецтва да пабудовы дзяржавы. Тут існавала такая дзіўная сістэма адносін паміж гэтымі гарадамі, што яны нібы уваходзілі ў нейкі адзіны кангламерат, а пры гэтым не стваралі адзіную дзяржаву. Гэта былі гарады-дзяржавы з пэўнымі эканамічнымі сувязямі, але больш сувязі былі, канешне, лакальныя, паміж якімі былі такія адносіны, як унутры вялікай сям'і. Якісьці гарады мы можам уявіць сабе як бабуля і дзядуля. Яны вельмі старажытныя, іх вельмі паважаюць, іх слова вельмі шмат значыць, але яны не абладаюць рэальнай уладай на сённяшні дзень. Другія гарады мы можам уявіць як бацькоў. Яны больш маладзейшыя, але на сённяшні момант уся паўната ўлады засяроджана ў іх. Іншыя гарады мы можам уявіць сабе як дзяцей такога маладога ўзросту, якія ўжо ажаніліся, прывялі іншых людзей у сям'ю, мужоў, жонак.
Але яны, канешне, не валодаюць паўнатой улады, яны толькі набіраюць сілу. І вось між імі гэтыя кроўнароднасныя, часам цяжкія, часам канфліктныя, часам сяброўскія адносіны. Вось так і жылі гэтыя гарады. Але патэнцыя гэтай цывілізацыі дзесьці к сярэдзіне трэцяга тысячагоддзя пачынае сыходзіць. Магчыма, чалавецтва ўжо перажыло гэтую сямейную форму адносін паміж рознымі вось гэтымі гарадамі-дзяржавамі. І з'яўляецца альтэрнатыва. З'яўляецца альтэрнатыва ў выглядзе моцнай, цэнтралізаванай дзяржавы з адзінай уладай цара, з моцным войскам, якая да таго ж увесь час расшыраецца. І вось магчымасць стварыць гэтую цывілізацыю прыходзіць прыкладна ў 24 стагоддзі да нашай эры. І яна прыходзіць у вобразе аднаго чалавека. І гэтым чалавекам быў Саргон Акадскі. Яшчэ яго называюць Саргон старажытны. Ён вельмі важны для нас. Чаму? Таму што менавіта ён быў бацькам Энхедуаны. Саргон Акадскі, перад вамі, дарэчы, яго умоўная выява, гэта маска з Ніневіі, сталіца Асірыі, гэта горад першых тысячагоддзя да нашай эры. І, канешне ж, гэта нерэальны партрэт Саргона Акадскага. Проста, настолькі гэтая асоба важная ў гісторыі і гэтага рэгіёну ўвогуле чалавецтва, што, як бы застацца без уяўлення таго, як выглядаў Саргон, проста немагчыма. Таму умоўна лічыцца, гэты твор называецца «Маска Саргона». І на яго, канешне, усе спасылаюцца, калі вы будзеце шукаць, як выглядаў Саргон, вы ўбачыце вось гэта. І вось гэты Саргон Акадскі быў прадстаўніком іншай этнічнай, іншага этнасу. Ён быў семітам, то бок ён паходзіў з поўначы Міжрэчча. Мы ведаем пра яго з Ніпурскага царскага спіску. Ніпур – адзін з самых найстаражытнейшых гарадоў Міжрэчча. І гэты спіс пазначыў, што цар Саргон кіраваў рэгіёнам больш 50 год, але быў Саргон выдцам з нізоў. Самі ж тэксты, якія напісаны нібыта ад імя Саргона, сцвярджаюць, што Саргон быў сынам жрыцы, і бацьку свайго ён не ведаў, то бок бацька яго быў, здаецца, богам. То бок Саргон – гэта прыхадзень, вельмі разумны, вельмі смелы, вельмі ўдалы, які, займаючы пасаду чашніка пры двары цара горада Кіша Урзабабы, у пэўны момант захоплівае ўлады, будуе незвычайнае для свайго часу па арганізаванасці і манеўранасці войска і пачынае захопліваць адзін за другім вось гэтыя старыя шумерскія гарады, ліквідуючы іх традыцыйную царскую жэчаскую ўладу. І такім чынам Саргон Акадскі стварае першую у гісторыі Міжрэчча імперыю. Ці протаімперыю, як называюць яе некаторыя даследчыкі. Што вы можаце бачыць вось на гэтай карце? Вось тое, што інтэнсіўна аранжавым колерам тут пазначана, гэта прыкладныя межы імперыі, дзяржавы, якую ўдалося стварыць Саргону Акадскаму. Саргон Акадскі меў некалькі дзяцей. Акрамя Энхедуаны, пра якую мы ўжо сказалі, у яго былі два сыны Рымуш і Маніштушу, якія пасля стануць таксама царамі і будуць займацца тым, што будуць спрабаваць утрымаць вось гэтую дзяржаву, якую стварыў Саргон. Яна пратрымаецца недоўга.
яна пратрымаецца 3-4 пакаленні кіраўнікоў гэтай дынастыі. І акрамя гэтых дзяцей былі яшчэ дзеці ў Саргона, дарэчы, але мы ведаем ад іх толькі імёны, і пад пытаннем з'яўляецца Нарам-Сін ці Нарам-Суэн, які альбо яго унук ужо, альбо сын. Гэта зразумець немагчыма. Але што нам важна? Нам важна, што пры ўсіх гэтых асобах Энхедуана была таксама не проста творцам, пра што мы з вамі будзем гаварыць, а яна была вельмі важнай палітычнай асобай, яна была палітычным гульцом. Энхедуана была жрыцай, вярхоўнай жрыцай бога Нанны у горадзе Ур і была назначана на гэту пасаду, хутчэй за ўсё, сваім бацькам. І вось тут мы павінны задаць сабе першае пытанне, якое датычыцца Энхедуаны. Падаецца, прынцэса, дачка цара, з'яўляецца даволі важным стратэгічным аб'ектам. Звычайна дачок, асабліва ў той сітуацыі, калі прыходзіць новая дынастыя, дзеля таго, каб замацаваць сваё высокае становішча, цар спрабуе выдаць сваю дачку за прадстаўніка нейкай старажытнай дынастыі. Што было б вельмі неблага, бо Саргону трэба прыкладаць даволі шмат ідэалагічных, у тым ліку, намаганняў, каб даказаць свае правы на ўладу над іншымі гарадамі. Але ён не выдае Энхедуану за якога-небудзь цара, напрыклад. Ён робіць яе палітычнай асобай. І хутчэй за ўсё мы можам праглядзець тут надзвычайныя здольнасці гэтай жанчыны. Хутчэй за ўсё, Саргон Акадскі, як чалавек вельмі разумны і які валодаў палітычнай прадбачлівасцю, разумеў, што яго дачка саслужыць яму значна большую службу на сур'ёзнай дзяржаўнай пасадзе, валодаючы даволі шырокай уладай, і гэта будзе значна больш патрэбна яму, чым нейкі дынастычны шлюб. А цяпер мы павінны задаць сабе наступнае пытанне. Ці з'яўляецца вось гэты факт назначэння на вышэйшую пасаду з боку цара яго дачкі, то бок царская дачка становіцца вярхоўнай жрыцай, наколькі гэта натуральна для гэтай культуры. І вось тут мы павінны зразумець наступнае. З пункту гледжання шумерскай культуры высокі статус жанчыны – гэта хутчэй за ўсё не дзіва. Перад вамі так званая стэла ў Шумгале, на якой мы бачым выяву некалькіх асоб. Злева гэта сам Шумгаль, які з'яўляецца жрацом. Пасярэдзіне яго дачка Шары-Гізі-Апсу, якую ён надзяляе землямі, пра што і сама вось гэтая стэла, сам гэты дакумент. І справа мы бачым яшчэ некалькі чалавек, якія з'яўляюцца сведкамі вось гэтага працэса перадачы зямлі. І што мы бачым? Мы бачым вельмі важную акалічнасць для выяўленчай культуры, для транспарантнай культуры старажытнасці, не толькі міжрэчча. Гэта вы можаце бачыць у любым архаічным мастацтве і егіпецкага, і грэчаскага фармату. Сёдзе не знойдзеце. Высокі грамадскі статус чалавека падкрэсліваецца яго выяўным высокім статусам. Ён вышэйшы, чым асобы, якія яму падначалены. І мы бачым, што тут дачка
якая хутчэй за ўсё таксама з'яўляецца жрыцай, роўная па росту свайму бацьку і вышэйшая ў 2 разы, чым усе астатнія сведкі. То бок гэтая жанчына займае высокі статус. Гэта значыць, для жанчыны натуральна было у пэўных абставінах занімаць вельмі высокае становішча ў грамадстве і мець пасаду. Але гэта жанчына Шары Гізябзу з'яўляецца дачкой жраца. То бок, унутры дынастыі жэчаскай магчыма гэта і натуральна. А вось Саргон, які з'яўляецца тыранам. Тыран – гэта той, хто прыйшоў да ўлады не дынастычным шляхам. Яго дачка Энхедуанна, дачка тырана. У іх няма ніякіх дынастычных сувязей ні з жэчаскай сям'ёй, ні з царскімі сем'ямі. Яны прыхадні, яны захапілі ўладу. І вось тады мы разумеем, што хутчэй за ўсё назначэнне Энхедуанны на высокую пасаду вярхоўнай жрыцы аднаго з самых найстаражытнейшых гарадоў і аднаго з вярхоўных бостваў пантэона міжрэчча з'яўляецца прэцэдэнтам. Гэта настолькі ж ідэалагічны, наколькі палітычны пераварот. Гэта пераварот роўны таму, які здзейсніў Саргон, захапіўшы ўладу, з чашніка стаўшы царом. І пасля гэтага, нават калі імя Энхедуанны становіцца забытым унутры культуры, гэтыя паводзіны цара захоўваюцца як традыцыя далей для царскіх асоб розных дынастый у гэтым рэгіёне. Перад вамі рэльеф цара Мелішыпака, гэта 12 стагоддзя да нашай эры, а падзеі, якія мы разглядаем, гэта 23 стагоддзя да нашай эры, канец 24-го, пачатак 23 стагоддзя. І імя Энхедуанны апошні раз згадваецца ў старававілонскі перыяд. То бок, прыкладна 18 стагоддзя. І ажно да 6 стагоддзя да нашай эры, да цара Набаніда, пра Энхедуанну культура міжрэчча не памятае. Але затое ўсе памятаюць, што калісьці цар Саргон паставіў сваю дачку на пасаду вышэйшай жрыцы. І вось на гэтым рэльефе, дзе адзін з вавілонскіх цароў, Мелішыпак, прыводзіць сваю дачку Хунупат-Нанаю у храм і ахвяруе яе багіні Нанае, якая сядзіць тут на троне. Наная – гэта ўвасабленне багіні Іштары Нанны, а дачка яго відавочна жрыца. Мы бачым гэта па музычнаму інструменту, які яна трымае ў руках. Таксама мы ведаем, што цар Набанід, які і хутчэй за ўсё адкрыў нанова асобу Энхедуанны, назначыў таксама сваю дачку Энігальдзі-Нанну ці Белшалці-Нанну на пасаду роўную пасадзе Энхедуанны, то бок жрыца бога Нанны ў горадзе. Мы разумеем, што такім чынам быў створаны прэцэдэнт. Цяпер мы з вамі пойдзем у даследаванне самой нашай гераіні, самой гэтай асобы. І першае, пра што мы павінны падумаць, а што мы ведаем пра Энхедуанну як пра чалавека. І тут, у адрозненні, тут ёсць такое супярэчанне. Ад Энхедуанны засталося даволі шмат тэкстаў. Але пра яе біяграфію, рэальную біяграфію, мы не ведаем амаль нічога. У нас ёсць толькі некалькі надпісаў ад яе імені. У нас ёсць ускосныя згадкі
гістарычныя, якія проста дапаўняюць нам пэўны гістарычны кантэкст. І ў нас ёсць біяграфічны фрагмент, які ўстаўляе Энхедуана у адзін з самых сваіх галоўных і найпрыгажэйшых твораў, які называецца «Узвышэнне Інанны», у якім яна расказвае гісторыю свайго трагічнага жыцця. Гэта ўсё, на што мы можам спасылацца. Давайце паспрабуем саставіць разам гэтыя пазлы, гэтую мазаіку. Паглядзім, што ў нас атрымаецца. Энхедуанна, як мы ўжо з вамі сказалі, была вярхоўнай жрыцай бога Нанны ў горадзе Ур. Ур – адзін з самых старажытных гарадоў Месапатаміі. Спецыфіка кожнага горада міжрэчча заключаецца ў тым, што у кожнага горада ёсць свой бог. Гэты бог, як мы ўжо з вамі раней адзначылі, знаходзіцца ў пэўнай іерархіі адносна іншых багоў. Ёсць боствы больш старажытныя, ёсць боствы малодшыя, ёсць нейкія асабістыя боствы, якія, скажем так, амаль не ўваходзяць у пантэон. Гэта могуць быць боствы рэгіёну, гэта могуць быць боствы ў асобнай сям'і. І ўсе яны адзін з адным узаемазвязаны іерархічна, кроўна-роднаснымі сувязямі. І цэнтрам жыцця кожнага горада, і ў тым ліку яго палітычнай сілы, з'яўляецца храм. І вось горад Ур, адзін з найстаражытнейшых гарадоў, у тым ліку гэта месца, гэта рэзідэнцыя аднаго з самых галоўных бостваў. Бог Нанна, у семіцкай традыцыі бог Сін, гэта бог месяца. І вось статус вярхоўнай жрыцы прадугледжваў у тым ліку, і па запісах мы гэта ведаем, што Энхедуанна з'яўляецца не проста жрыцай, а фармальна увасабленнем жонкі бога Нанны, багіні Нінгаль. То бок яна жонка боства. Мы ведаем, што пасля смерці Саргона Акадскага яго сыны пачынаюць увесь час весці войны за захаванне дзяржавы. Мы ведаем, што ў часы Нарам-Сіна ці Нарам-Суэна, ці то сына, ці то унука Саргона Акадскага, Энхедуанна страчвае сваю пасаду. Пра гэта яна нам сама паведамляе ва ўзвышэнні Інанны ў сваім тэксце і распавядае аб тым, што ў горадзе Уры адбыўся ваенны пераварот. І нехта Лугаль-Ан захапіў уладу, назваў сябе царом і змясціў саму Энхедуанну з яе вярхоўнай пасады. Энхедуанна піша пра Лугаль-Ана. Калі ўваходзіў ён да мяне, як прыяцель, напраўду ім кіравала зайздрасць. Гэта спасылка можа ўказваць на тое, што Лугаль-Ан быў затачэнне Энхедуанны. То бок гэта быў не нейкі выпадковы чалавек, гэта быў чалавек ад улады. Проста ён быў удзельнікам змовы і ў пэўны момант падняў бунт супраць цэнтральнай улады, супраць цара Нарам-Сіна. Таксама мы ведаем у іншых гістарычных згадках пра дзеянні самого Нарам-Сіна, што цар пайшоў вайною на ўзбунтаваўшыеся гарады поўдня міжрэчча, і сярод пераможаных ім цароў быў Лугаль-Ан. То бок Энхедуанна паведамляе нам пра сапраўдныя падзеі.
Што яна яшчэ паведамляе пра сваю біяграфію? Яна піша. Дарэчы, тут зробім такі невялікі прыпыначак. Мы будзем спасылацца з вамі на некалькі варыянтаў перакладаў тэкстаў Энхедуана. Вельмі адметна, што ў 2019 годзе ў Беларусі на беларускай мове з'явілася некалькі перакладаў гэтага старажытнага паэта. Пераклады Лявона Баршэўскага, які пераклаў у асноўным гімны Энхедуаны да храмаў, і пераклад Юліі Цімафеевай, якая перавяла «Узвышэнне Інанны». Трэба разумець, што гэтыя пераклады літаратурныя, яны не навуковыя. Таму там, дзе нам не вельмі важна канкрэтнасць і абсалютная сіметрыя з рэальным тэкстам, дзе нам важна, хутчэй, такі кантэкст і літаратурная прыгажосць, мы будзем звяртацца да гэтых літаратурных перакладаў. А там, дзе нам патрэбна будзе проста вось даслоўная цытата, мы будзем звяртацца да класічнага пераклада Вільяма Халлоу, які быў здзейснены ў 1968 годзе, які існуе на англійскай мове. Гэты пераклад навуковы. На беларускай мове навуковага перакладу няма. Перакладчык будзе пазначаны. Калі будзе надпіс тэксту, ён пазначаны, як бачыце. Дык вось, тут у нас фрагмент перакладу Юліі Цімафеевай. Што нам піша Энхедуан? А Шымбамбар яшчэ не вынес мне выраку. Але ці вынес, ці не вынес, што ў гэтым для мяне? Ён выгнаў мяне з храма, дзе пераможаная я панавала. Ён прымусіў мяне ластаўкай з вакна ляцець, пакуль не стала сіл. Ён вымусіў мяне блукаць між горных церняў. Ён адабраў у мяне праведную карону ага вялікай жрыцы. Ён даў кінжал і нож і сказаў: вось твой святарны рыштунак. Што мы чытаем у гэтым тэксце? Па-першае, нам, канешне, складана зразумець. Гэта эмацыйнае перабольшванне. Ці Энхедуана распавядае сапраўдныя фрагменты сваёй біяграфіі. Хто такое Шымбамбар? Гэта адно з імёнаў бога Нанны. То бок атрымоўваецца, што нібыта бог Нанна вынес ёй вырак і выгнаў яе. Але тут мы павінны разумець, што калі Энхедуана з'яўляецца ўвасабленнем багіні Нінгаль, то, адпаведна, нейкі вярхоўны жрэц будзе ўвасабляць сабой бога Нанну. То бок, хутчэй за ўсё, тут ідзе, канешне, размова пра тое, што жрэц у вобразе гэтага бога выклікаў Энхедуанну і сказаў, што ўсё, ты вольная. Ён прымусіў мяне ластаўкай з вакна ляцець, пакуль не стала сіл. Тут мы таксама павінны супыніцца. Гэта перабольшванне, гэта метафара. Гэта нам проста жанчына эмацыйна расказвае пра тое, як яна пазбавілася пасады, ці яна сапраўды была выгнана з горада. Гэта не зусім зразумела. Ён вымусіў мяне блукаць між горных церняў. Энхедуана сапраўды збегла з гораду і вымушана была, можа, перад пераследам, з-за пераследу, ісці па нейкай пусташы. Ёй пагражалі яе жыццю, і ў выніку яна дабралася да нейкага месца, дзе ёй адносна спакойна, і яна вось пра гэта піша. З тэксту вымалёўваецца такая карціна. Але, канешне, трэба разумець, што, напрыклад, традыцыйна у такім жанры, як пракляцце,
ёсць такія тэксты, альбо яны ўваходзяць у нейкія іншыя тэксты. Калі праклінаюць таго ці іншага чалавека, выводзяць яго з культурнай тэрыторыі. Умоўна выводзяць. То бок жадаюць чалавеку, каб ён, напрыклад, не мог знайсці сцены горада, каб ён блукаў па пусташы як страчаная, загубленая жывёліна і не мог знайсці дарогі дамоў. То бок пустыня, пусташ, горы, церні – гэта ўсё метафара выгнання, а не рэальнае блуканне таго ці іншага чалавека. Што яшчэ нас можа падводзіць да думкі, што Энхедуанна тут альбо перабольшвае, альбо мы не разумеем. Яна гаворыць, звяртаючыся да багіні Інанны: «Я згрэбла вугаль у кадзіла, я правяла абрады ачышчэння. Тое, што я спявала для цябе ў змроку ночы, няхай табе апоўдні паўторыць спявак Гала». І што ж гэта атрымоўваецца? Атрымоўваецца, што Энхедуанна знаходзіцца ў тым месцы, дзе яна можа правесці абрад ачышчэння, запаліць алтар перад багіняй, звярнуцца да багіні па ўсіх правілах, а яшчэ яна піша гэты зварот, яна прамаўляе гэтыя словы, а зранку гэтыя словы паўторыць адмысловы жрэц-спявак у гонар багіні. З гэтага мы можам зразумець, што Энхедуанна знаходзіцца не ў пустыні, не ў выгнанні, яна знаходзіцца ў храме. І мы нават не можам сказаць, гэта храм нейкага іншага горада, дзе яе прынялі, дзе яна пад абаронай. Ці можа гэта яе храм, дзе яна і была галоўнай жрыцай, дзе яна і царавала, і яе не проста так адтуль выгнаць. То, магчыма, яе папярэдзілі, што яе пазбавяць пасады, а яна чакае яшчэ ў межах храма і вось у гэты момант звяртаецца да багіні і просіць яе аб дапамозе. Мы не можам канкрэтна гэта высветліць, гэта незразумела па тэксту, але кантэкстна ўсё ж такі мы можам сказаць, што Энхедуанна знаходзіцца ў храме, дзе яна можа правесці ўсе абрады. Што мы ведаем далей пра біяграфію Энхедуанны? Па сутнасці, вось гэтая біяграфічная стаўка аб тым, што яе выгналі з горада, яе выгналі з яе пасады, што Лугаль-Ан як здраднік спачатку быў каля яе, а потым яе выгнаў. Гэта адзінае, пра што яна нам паведамляе. Яна не паведамляе нам, што яе на гэтую пасаду вярнулі. Але яна паведамляе, што багіня Інанна, да якой яна звяртаецца, пачула яе малітвы і узвысілася ў сваёй моцы і прыгажосці. З чаго мы можам зразумець, што калі Інанна пачула малітвы, то хутчэй за ўсё альбо Энхедуанна пазбегла небяспекі, альбо яе вярнулі на пасаду. І як мы ўжо казалі, мы ведаем, што Нарам-Сін, яе альбо брат, альбо пляменнік, сапраўды падпарадкаваў сабе Лугаль-Ана і зноў заваяваў горад. То бок Энхедуанна была вернута на пасаду. Вось гэта тыя нешматлікія біяграфічныя дадзеныя, якія мы пра яе ведаем. І большасць з іх яна нам паведамляе сама. Даследчыкі, дарэчы, вельмі асцярожна ставяцца да гэтых біяграфічных дадзеных. Яны называюць іх умоўнай біяграфіяй Энхедуанны.
Ці ведаем мы, як выглядала гэта жанчына? У нас ёсць адзіная выява, на якой пазначана энхедуанна. Гэта так званы дыск энхедуанны, які быў знойдзены Леанардам Вуллі. І на гэтым дыску з аднаго боку рэльеф, які паказвае жанчын у рэлігійнай працэсіі, якія падыходзяць да алтара, а алтар стаіць, верагодна, перад выявай храма. На адваротным баку стаіць надпіс. Надпіс наступны. Энхедуанна жыцца Зіру, жонка бога Нанны, дачка Саргона, цара свету, у храм багіні Нанна у Уры зрабіла гэты п'едэстал, вось гэты прадмет і назвала яго памост стол Ана. Гэта выява дыска, так як ён быў знойдзены падчас археалагічных раскопак, так ён сёння выглядае ў музеі пасля рэстаўрацыі. І вось на гэтым дыску і знаходзяцца выявы энхедуанны. Гэта жанчына, якая пасярэдзіне, яна знешне вельмі адрозніваецца ад іншых жрыц. І тут зноў узнікае пытанне. Перад намі партрэт ці перад намі проста выява вярхоўнай жрыцы? Даследчыкі Халлоу і Ван Дайк, калі яны апублікавалі ў 1968 годзе першы навуковы пераклад, грунтоўны пераклад яе тэкстаў і першае даследаванне прысвечана энхедуанне, канешне ж, вельмі хацелі, каб такая надзвычайная жанчына мела сваю знешнасць. І яны ўбачылі ў гэтым партрэце, канешне ж, і спецыфічны арліны нос. Ну, канешне, які нос яшчэ павінен быць у дачкі Саргона Акадскага, пра якога мы гарантавана ведаем, што яны семіты. Канешне ж, яны ўбачылі цяжкі падбародак, які выдае упартую і разумную жанчыну, поўную энергіі, поўную прагі да ўлады. Канешне ж, яны гэта ўбачылі тут. Але гэта, хутчэй, жаданне даследчыкаў, якія волей ці неволей у пэўны момант, калі вельмі ўважліва глядзяць на аб'ект свайго даследавання, асабліва калі гэты аб'ект даследавання чалавек і творца, яны, канешне ж, адчуваюць пэўны элемент любові да такога чалавека. Яны вельмі хацелі, каб гэта быў партрэт энхедуанны. Але, на жаль, калі мы параўнаем з усім традыцыйным шумерскім мастацтвам, мы скажам сабе, што гэта проста тыповая выява жанчыны. Тут выява жрыцы, тут выява пасады, тут выява пэўных знешніх характарыстык вярхоўнай жрыцы, а ніяк не партрэтных рысаў. Гэта абсалютна не партрэтная выява. Але што мы можам сказаць хаця б пра знешнасць, пра нейкія знешнія элементы? Мы бачым, што энхедуанна апранута ў надзвычайную адзежу. Ну, мы не можам сказаць, што гэта сукенка, гэта такое покрыва хутчэй, такое шмат'яруснае, якое, магчыма, рабілася з пасмачак авечай воўны і з'яўляецца вельмі архаічным варыянтам. Пасля у гэтай адзежыне будуць выяўляць толькі самых старажытных бостваў. То бок гэта адзежа самага пачатку гэтай цывілізацыі. Она сапраўды вельмі архаічная, адзежа з пасмачак. Гэта не тканіна. Хаця вось на плакетцы з выявай вярхоўнай жрыцы, якая справа, каб прадэманстраваць традыцыйнасць гэтага ўбору, мы можам сумнявацца ў тым, што гэта пасмачкі. Гэта выглядае хутчэй як складкі на адзежыне. Магчыма, гэтыя складкі ўжо імітуюць гэтую старажытную адзежыну. Але вось фармат павінен захоўвацца. Шмат'яруснасць, пасмачкі, складачкі і гэтак далей. Мы бачым на галаве энхедуанны адмысловы галаўны ўбор.
Гэта тут незразумела, гэта альбо вянец, які насунуты на галаву, не пакрытую. То бок мы бачым воласы энхедуанны, ці там ўсё ж такі нейкае пакрывала ёсць. Мы гэта не можам зразумець па гэтай выяве. Мы можам зразумець толькі, што ёсць вянец і што ёсць нейкія скроневыя упрыгажэнні, якія звісаюць з гэтага вянца. На плакетцы, якую мы выкарысталі для параўнання, мы бачым, што вянец апрануты проста на валасы жанчыны, валасы не прыкрытыя. Хаця для дарослай жанчыны ўсходу і не толькі ўсходу, любой старажытнай культуры, і ў тым ліку у міжрэччы было традыцыйна закрываць валасы. Тым не менш, мы бачым тут, хутчэй за ўсё, з вялікай верагоднасцю ці з пэўным дапушчэннем тую самую карону Аха, карону вярхоўнай жрыцы. То яшчэ мы ведаем пра Энхедуан. Якія-небудзь іншыя згадкі пра яе знешнасць. Мы ведаем, што сама пра сябе яна піша наступныя радкі. Мой голас некалі мядовы зрабіўся хрыплым. І тут увага, гэта пераклад Юліі Цімафеевай. Навуковы пераклад Вільяма Халлоу гучыць так: мае меданосныя вусны сталі прахам. І як бачыце, гэта радыкальна розныя інтэрпрэтацыі. Калі б Энхедуанна гаварыла пра сябе, што мой голас некалі мядовы стаў хрыплым, мы б маглі сказаць, што Энхедуанна валодала музычнымі здольнасцямі ў тым сэнсе, што ў яе быў прыгожы голас. Але навуковы пераклад, не літаратурны, на які ўсё ж мы павінны спасылацца дзеля праўды, гаворыць пра іншае. Мае меданосныя вусны сталі прахам. І хутчэй за ўсё, гэта акцэнт не на голас, а на здольнасць Энхедуанны ствараць тэкст і прамаўляць яго. То бок, яна гаворыць тут пра тое, што яна ў выніку ўсіх гэтых перажыванняў, у выніку таго, што Бог нанна ад яе адвярнуўся, яна страціла свае паэтычныя здольнасці. Вось гэта яе характарыстыка, хутчэй за ўсё. Хаця, канешне, калі мы узгадаем у тым ліку нават рэльеф Мелішыпака, дзе мы бачым, што яго дачка ідзе з арфай, мы павінны пагадзіцца і з інтэрпрэтацыяй Юліі Цімафеевай, што у яе быў голас прыгожы. Канешне, ён у яе быў, бо гэта абавязак жрыцы спяваць гімны. Яны мелі музычную адукацыю у тым фармаце, якая яна была ў той культуры. Таму і гэтую характарыстыку можам даць Энхедуанне, характарыстыку наступную. Яна валодала музычнымі здольнасцямі, акрамя гэтага ўсяго. Значна больш інфармацыі мы ведаем пра самого тэксту, пра Энхедуанну як пра жрыцу, пра яе жрэчаскія функцыі. І першае, што мы можам зразумець, калі ў нас ёсць гімн, напісаны ад імя Энхедуанны, абавязкам жрыцы было складанне гімна, складанне тэкстаў. І вось тут нам трэба зноў быць вельмі уважлівымі. Бо калі мы гаворым аўтарства тэкста, мы, з пункту гледжання нашай культуры, аўтарства тэкста, мы, хутчэй за ўсё, уяўляем гэта праз прызму яшчэ рамантызму 19 стагоддзя. Што гэта твор нейкай нашай энергіі, нейкіх роздумаў нашых, нашага натхнення, і ён толькі наш. З пункту гледжання традыцыі міжрэчча з гэтай старажытнай культуры зразумець тое, што ты стварыў, назваць яго выключна сваім, амаль немагчыма.
гэта вельмі рэвалюцыйны крок. Таму што стваральнік тэкста, які ён стварае да боства, ён не можа яго проста ўзяць і стварыць так, як яму гэта хочацца. Ён можа стварыць яго толькі на падставе існуючай традыцыі. На падставе тых тэкстаў, якія ўжо існуюць у культуры. То бок ён карыстаецца пэўнымі фрагментамі ведаў, якія ў яго ёсць, тэкстаў, якія ўжо ёсць, эпітэтаў, якія традыцыйна трэба выкарыстоўваць. Ён выкарыстоўвае схему, форму, якую патрэбна тут выкарыстоўваць. І таму аўтарства атрымоўваецца вось такое спецыфічнае. Творца як бы інтэрпрэтатар таго, што ўжо ў культуры ёсць. І вось атрымоўваецца, што фармальна, энхедуанна павінна быць складальнікам вось такіх тэкстаў згодна традыцыі. А гэта прадугледжвае вельмі сур'ёзную ступень адукаванасці. Таму што сувязь літаратуры таго часу і навучання пісьменству, яна прамая. Яны не вучылі тэкст так, як яго вучым мы. Яны не вучыліся пісаць так, як вучым мы. Яны вучыліся праз капіраванне традыцыйных тэкстаў унутры гэтай культуры. Традыцыйных гімнаў, легенд, якія былі прыняты. І гэта азначае, што калі чалавек умее пісаць, ён захоўвае ў сабе ў галаве як у бібліятэцы. Набор вось усіх гэтых тэкстаў, да якіх ён спасылаецца ў той момант, калі яму трэба стварыць нешта новае, зрабіць нейкую новую інтэрпрэтацыю. І вось энхедуанна, верагодна, гарантавана займалася гэтым на пасадзе вярхоўнай жрыцы. Далей. Мы можам гаварыць, што гэтыя тэксты ствараюцца для культавых спраў унутры храма. Вось фраза, якую вы ўжо памятаеце, мы яе ўжо ўзгадвалі. Тое, што я спявала для цябе зроку ночы, няхай табе апоўдні паўторыць спявак Галы. Абавязак жрыцы пісаць новы тэкст, які пасля транслюецца прадстаўніком больш нізкага жрэцтва альбо перад багіняй, альбо, магчыма, перад грамадскасцю. Яна стварае тэксты не проста так, яна стварае тэксты для абслугоўвання культа. Далей, што мы яшчэ бачым? Яна піша: «Я ўвайшла ў свой святы гепар». Гепар – гэта элемент архітэктурны храма, месца, пакой такі, свяшчэнны пакой. Каб там служыць табе. Я ўзяла з сабой сакральны кошык, прапяяла песню радасці. Што мы бачым? Яна ўваходзіць у святыя тэрыторыі, святое месца, дзе стаіць багіня, хутчэй за ўсё статуя багіні. Яна ажыццяўляе перад ёй непасрэдна служэнне багіні. Яна карыстаецца пэўнымі сакральнымі элементамі, якія, проста начыннем, якое неабходна для рэалізацыі гэтага культу. То бок яна сама удзельнічае ў рытуалах. Гэта яшчэ адна яе функцыя. Як выглядае гэты кошык? Ён можа выглядаць па-рознаму. Вось, напрыклад, мы бачым нейкі вось такі сакральны сасуд, сакральны прадмет у руках адной з жрыц на самім дыску энхедуанны. Далей.
Я згрэбла вугаль у кадзіла, я правяла абрады ачышчэння, я ўпарадкавала для цябе шлюбны пакой. Гэта сведчанне ўдзела ў не надзённых рытуалах, а рытуалах значных і цыклічных. Упарадкаваць шлюбны пакой гэта хутчэй за ўсё спасылка на свята свяшчэннага шлюбу паміж цэнтральным богам і цэнтральнай багіняй, якія праводзіліся ў кожным горадзе і звычайна былі звязаныя з новым цыклам каляндарнага году. Калі мы гаворым тут пра Інанну, то хутчэй за ўсё парай ёй быў Тамуз. Ці удзельнічала сама Энхедуанна у абрадзе свяшчэннага шлюбу? У нас няма канкрэтных згадак. Мы ведаем, што яна ўдзельнічала ў такім абрадзе для Інанны. Яна абслугоўвала, але не была самой жыцай, якая ўвасабляе гэту багіню. Але, магчыма, яна ў ім удзельнічала, паколькі яна вярхоўная жыца бога Наны. І яшчэ вельмі адна важная функцыя, на якую спасылаецца Энхедуанна. Мае рукі больш не складзены на рытуальным ложку. Я больш не магу раскрываць людзям волю Нінгаль. Што гэта за функцыя? Нінгаль, жонка бога Наны, гэта багіня, якая транслюе чалавецтву, людзям волю бостваў. Гэта абрад звязаны з гаданнем, прадказаннем будучыні, які выкарыстоўваўся ў тым ліку як адзін з элементаў палітыкі. Нельга было, напрыклад, распачаць вайну, проста цару ўзяць і распачаць вайну. Ён спачатку павінен быў схадзіць у храм, там альбо ён бачыць сон, ён там застаецца, бачыць сон, яго інтэрпрэтуюць, альбо вось жрыца бачыць сон і яго інтэрпрэтуе наконт таго, які вынік будзе гэтых ваенных падзей. Што будзе? І вось мы разумеем, што Энхедуанна была жрыцай, якая увасабляла Нінгаль і ўдзельнічала ў гэтым абрадзе інтэрпрэтацыі сноў. Хутчэй за ўсё, менавіта яна павінна была ў гэты сон уваходзіць і пасля трансляваць, перакладаць тое, што ёй прымроілася адносна палітычных падзей, адносна таго, што павінна быць у будучым, там, напрыклад, на будучы год ці у сувязі з нейкімі падзеямі у палітычным жыцці. І яшчэ адно, калі Энхедуанна увасабляе сабой багіню, жонку бога Наны, у пэўных рытуалах яна магла ўвасабляць саму багіню. Як гэта сабе ўявіць? Вось для дэманстрацыі паглядзім на знакамітую вазу з горада Ура, на якой адлюстраваны рэльеф, звязаны са святам багіні Інанны. Чаму гэта багіня Інанна? Мы гэта ведаем па знаках, па яе сакральных элементах. Гэта за яе спінай стаяць звязкі трыснягу-трыснягувыя звязкі. Гэта сімвал Інанны. І вось на гэтай вазе паказана у некалькіх рэгістрах рэльефу, як ідзе такая працэсія. Падчас пэўнага свята вядуць жывёлін, магчыма, для ахвяры, можа, для асвячэння, нясуць людзі ураджай, яны нясуць скрыні, яны нясуць сасуды, яны нясуць піва, яны нясуць масла. І ўсё гэта вось у верхнім рэгістры мы бачым, як чалавек прыносіць гэта, падносіць гэту скрыню, поўную ураджаю, падносіць жанчыне ў вобразе Інанны, якая стаіць вось перад гэтымі трысняговымі такімі штандартамі, так?
а за ёй пачынаецца ўжо як бы прастора храма. То бок багіня выйшла да людзей з храма прыняць гэтыя падарункі. І хутчэй за ўсё вось ролю гэтай багіні ў такім рытуале, канешне, будзе адыгрываць сама вярхоўная жрыца. То бок Энхедуана удзельнічала хутчэй за ўсё ў такіх абрадах. Такім чынам, мы можам сказаць, што на падставе тэксту і ўскосных дадзеных гэтая жанчына павінна была рабіць даволі вялікі і даволі разнастайны набор дзеянняў, які патрабаваў ад яе, магчыма, максімальна дазволенай адукацыі для чалавека ў той культуры. Яна павінна была валодаць пісьменствам. Калі яна валодала пісьменствам, яна валодала тэкстамі гэтай культуры. У яе павінны былі быць музычныя веды. І разам з усім гэтым яна павінна была валодаць спецыфікай рытуалаў, якіх яна ўдзельнічала, парадкам гэтых рытуалаў. А гэта ўсё было вельмі рэгламентавана. То бок мы можам з вамі сказаць на падставе гэтага, што пасада вярхоўнай жрыцы, на якую займала Энхедуана, патрабавала надзвычайных здольнасцей ад чалавека. Проста так стаць вярхоўнай жрыцай, нават калі ты дачка цара, хутчэй за ўсё было немагчыма. Таму што ты павінен быў выконваць цэлы шэраг дзеянняў на падставе вельмі складаных ведаў. Гэта не ў сённяшнім часе, так? Калі можна заняць міністэрскую пасаду выпадкова. Так? Можа заняць яе выпадковы чалавек. Не, там так не працавала. І з гэтага мы можам сказаць, што вось рашэнне Саргона назначыць Энхедуану на такую высокую пасаду сапраўды, хутчэй за ўсё, было абумоўлена тым, што гэта жанчына была надзвычайная па свайму ўзроўню адукаванасці і па сваіх разумовых здольнасцях. А тое, што яна была таленавітая, мы ўбачым гэта з вамі па тэкстах, звярнуўшыся да яе творчай спадчыны. Што ўяўляе сабой творчая спадчына Энхедуана? Мы ведаем пра даказанае аўтарства наступных тэкстаў. Гэта 42 гімна шумерскім храмам. Гэта ўзвышэнне Інанны, пра якое мы ўжо з вамі гаварылі. Гэта асобныя гімны багіні Інанне і 2 фрагмента гімнаў месцоваму богу Нанне. Пад пытаннем магчымым аўтарствам з'яўляецца тэкст легенды Інанна і Эбіг. Дарэчы, у кніжачцы вось беларускай моўнай, прысвечанай Энхедуане, з тэкстамі Энхедуаны, Юлія Цімафеева перакладае іх як адназначнае аўтарства Энхедуаны. Сучасныя даследчыкі не пацвярджаюць гэта. Але спасылка на гэты гімн, безумоўна, на гэтую легенду, безумоўна, ёсць у Энхедуана. І, магчыма, гэта плач Інанны. Што такое плач? Гэта плач якога-небудзь боства, гэта тэкст, які распавядае пра тое, як пакутуе Бог, якога выгналі з храма. Праглядаюць пэўную фармальную стылістычную сувязь гэтых плачаў з тым, што вымаўляе Энхедуана як скаргу сваёй вярхоўнай багіні тады, калі яе выгналі з храма. Храмавыя гімны, якія напісала Энхедуана, якраз і з'яўляецца прыкладам вось тых неабходных ведаў, якія выкарыстоўвае жрэц дзеля напісання тэксту. Вось гэта кананічны прыклад таго, як ствараецца тэкст у гэтай культуры. Усе гэтыя гімны, прысвечаныя храмам, структурна напісаныя абсалютна па аднаму шаблону. Ухваленне храма пэўнага бога, то бок, які ты прыгожы, які ты добры, як ты стаіш у вялікі хорам такога-то бога ў такім-то горадзе. Гэта пералік розных эпітэтаў.
розныя часткі храма параўноўваюцца з самымі важнымі прадметамі ў гэтай культуры, самымі прыгожымі. Далей ідзе ухваленне боства гэтага храма, ну і пасля прыпеў. Ну, завяршэнне тэкста выказваннем павагі да храма і да боства. І вось давайце з вамі паглядзім адзін з такіх тэкстаў, перакладзе Лявона Баршэўскага. Нам больш важны тут літаратурны пераклад. Мы глыбока ў сэнс, спецыфіку сэнсу не будзем заходзіць. Таму літаратурны пераклад тут будзе нам да месца. О хорам, дзе прадвызначаюцца лёсы. Падмурак, што стаў зіккуратам Энліля жытло. Ад цябе праваруч і леваруч, ад цябе шумер і акад. Жытло Энліля усярэдзіне прахалода, а тваё аблічча прадвызначае конь. Твае брамы іх зымсы, вяршыня гары. Пукатыя пілястры твае, велічныя ўзвышшы. Твой пік, пік твае царскай цвердзі, а падножжа калонаў нябёсы і зямля. Твой князь, вялікі князь Энліль, добры ўладар. Уладар межаў нябёсных, уладар, які прадвызначае кон. Вялікі князь Энліль узвёў святыню ў зіходкіх тваіх уладаннях, о хорам Ніппура, і ўзышоў на трон на тваім пасадзе. Як бачыце, усе элементы, пра якія мы казалі тут, яны адлюстраваны. Вітанне храма, мноства эпітэтаў, вяртанне, ухваленне Бога і прыпеў. Што важна нам, вось, як чытачам? Вось у нас ёсць тэкст, у нас ёсць пераклады Энхедуана. Вось мы звычайныя чытачы, якія не вельмі паглыблены у навуковую гісторыю старажытнага міжрэчча. Вось як нам успрыняць гэтыя гімны, гэтыя тэксты, зразумець гэтую паэзію, зразумець, а чаму Энхедуана такая надзвычайная. Насамрэч, калі вы уважліва ўглядзіцеся ў гэты тэкст, вы ўбачыце, што найбольш гэты тэкст падобны на любоўную лірыку. Гэта вельмі падобна на тое, як вы закахаліся ў кагосьці, вось на гэтай першай хвалі кахання, калі яно дзейнічае як анестэзія на вас, вы глядзіце на чалавека, у якога вы закахаліся, і расказваеце яму всякую лухту. Якія ў яго нябёсныя вочы, які ў яго валявы падбародак, якія ў яго шырокія плечы, якія ў яго грудзі як горы і гэтак далей. Усё тое, што вам потым сорамна ўзгадваць. І вось як бачыце, гэты тэкст гэта тое ж самае, толькі да храма. Чаму? Чаму храм надзяляецца самымі галоўнымі эпітэтамі ў гэтай культуры? Эпітэтамі прыгажосці. Можа, не зусім нам зразумелымі, але нам трэба ведаць адно. Гэта ўсё выяўленне прыгажосці. Таму што для культуры міжрэчча няма нічога больш прыгожага, чым боства, а выяўленнем боства з'яўляецца храм. Храм альбо у гэтай культуры гэта называецца зіккурат, гэта з шумерскага, у аснове слова кур. Гара. Гара гэта свяшчэнная сувязь паміж нябёсамі і зямлёй, паміж боскім і чалавечым светам. Чаму самае прыгожае храм? Таму што там ёсць боства, і гэта месца, у якім чалавек можа прыйсці да боства. А паколькі ўсё ў гэтым свеце залежыць ад боства, ну што можа быць найпрыгажэйшае, найвялікшае, найулюблёнейшае? Ну, канешне, толькі храм. Таму, каб зразумець гэтыя тэксты, калі вы падойдзеце да іх, вам трэба памятаць дзве галоўныя рэчы. Першае, у іх аднолькавая структура. Па-другое, гэта па сутнасці любоўная лірыка.
Але што нас цікавіць, вернемся да Энхедуаны, вось што нас цікавіць адносна яе наватарства. Бо мы зразумелі, што добра, Энхедуана, як вярхоўная жрыца, стварае традыцыйныя гімны для гэтых рэгіёнаў. А яна пад корпусам гэтых тэкстаў піша наступнае. Складальнік, даслоўна ткач, таблічкі Энхедуана. Пісвае сваё імя. Гэта не новае у культуры. Перапісчыкі часам і нерэдка, дарэчы, падпісваліся пад такімі тэкстамі. Пісалі складальнік таблічкі такі-такі. Мой гаспадар было створана тое, што раней ніхто не ствараў. А вось гэта вельмі цікавае. Мой гаспадар хто? Альбо цар, альбо боства. Створана тое, што раней ніхто не ствараў. А што ж раней ніхто не ствараў? Мы ўжо сказалі, тэксты зробленыя па шаблону. То бок яны не могуць лічыцца наватарствам. Сама Энхедуана называе сябе складальнік, ткач, даслоўна. Што значыць ткач? Гэта значыць, што тэкст складаецца з нітак, якія ўжо да гэтага былі. Вось гэтыя фрагменты старых гімнаў, прынятыя эпітэты, а перакладзены яны ў новым варыянце. А ўзор з іх атрымоўваецца новы. Вось таму складальнік гэта ткач. Але чаму ж тады створана тое, што раней ніхто не ствараў? І вось тут даследчыкі лічаць, што, хутчэй за ўсё, стварэнне вось такога корпусу гімнаў, у якіх кожны гімн прысвечаны новаму храму і новаму боству, але пры гэтым яны ўсе прадстаўляюць сабой традыцыйныя гарады Шумера, з'яўляецца ідэалагічным заказам царскай улады. З'яўляецца, хутчэй, палітычным крокам. Чаму? Трэба гэтыя гарады упэўніць у тым, што яны аднолькавыя. Бо што робіць Саргон і яго нашчадкі? Яны ствараюць тое, чаго тут раней не было. Яны ствараюць адзіную дзяржаву, адзіную цэнтралізаваную. І трэба растлумачыць вось гэтым гарадам, якія ўвесь час імкнуцца вярнуць сабе сваю былую незалежнасць, імкнуцца жыць вось у гэтым статусе гарадоў-дзяржаў, ім трэба ўсім растлумачыць, што мы цяпер у адзіным пантэоне. Мы пакланяемся па адзінаму ўзору. Гэта варыянт уніфікацыі. Таму, хутчэй за ўсё, вось створана тое, што ніхто раней не ствараў, гэта не самі гімны як такавыя, а тое, што яны былі зведзены ў адзіны корпус, напісаны максімальна блізка да адзін аднаго і сцвярджалі сабой усім гэтым корпусам, што гэтыя гарады Шумера, старажытныя, з'яўляюцца адзіным кангламератам. То бок мы бачым, што Энхедуана выконвае праз культуру, праз рэлігію сур'ёзны дзяржаўны заказ і робіць надзвычайнае дзеянне. Праз літаратуру, праз тэкст яна аб'ядноўвае тое, што раней было культурна раз'яднана. Ці яна выхоплівае вось гэтыя элементы падабенства, каб звесці іх максімальна ў адно і ўсім паказаць. Вось глядзіце, мы аднолькавыя. Другі найважнейшы тэкст у жыцці, у творчасці Энхедуаны, гэта, канешне, «Узвышэнне Інанны». Тэкст складаецца са 150 радкоў, 18 сэнсавых частак, якія не падзелены ў тэксце, яны падзелены даследчыкамі. І ён змяшчае шматлікія адсылкі да папярэдніх тэкстаў. То бок ён часткова, безумоўна, створаны вось у гэтай традыцыі. Мы знаходзім там гімн Інана і Энкі. Гэта спасылкі на гэты сюжэт аб тым, як багіня Інанна скрала у вярхоўнага бога Энкі і аднаго з яе бацькаў, таму што бацька Інаны па-рознаму называецца ў розных варыянтах. Яна скрала
так званае мэ. Што такое мэ для шумерскай культуры? Гэта можна выразіць як найвышняя ідэя усяго, што ёсць у свеце. Як бы вышэйшы прататып усяго таго, што ёсць у свеце. Гэта вельмі падобна да вось платонаўскага свету ідэальных рэчаў. Вось ёсць стол у жыцці, а ёсць вышэйшая ідэя стола. І жыхары Міжрэчча, хутчэй за ўсё, уяўлялі свет менавіта так, што ёсць не толькі не проста ў прадметаў, там ёсць нейкія ідэальныя рэчы. Сутнасць у тым, што ёсць ідэальныя ўвасабленні справядлівасці, улады, царства, веры, кахання, вось усіх гэтых катэгорый. І скрасці ці валодаць мэ, гэта валодаць абсалютнай сілай над сусветам. І вось ёсць міф, у якім Інанна вельмі хітра абводзіць свайго бацьку, падманвае яго, напаіўшы яго півам, і скрадвае вось гэта яго мэ. Ну, ён п'яненькі ёй іх аддаў. І яна становіцца вярхоўнай багіняй дзякуючы гэтаму, таму што яна валодае абсалютнай уладай цяпер. Вось гэты сюжэт. Далей у гэтым тэксце ёсць элементы плашаў па разбураных гарадах. Ёсць такія тэксты ў культуры Міжрэчча, у якіх распавядаецца пра загібель таго ці іншага горада, апісваюцца ўсе яго вось гэтыя страшныя разбурэнні, і пабітыя людзі, і трупы, якія плаваюць, якія нясе рака, і ракі не бачна з-за гэтых трупаў, і разбураныя сцены, і разбураныя храмы. Але ўсё гэта апісваецца дзеля того, каб сказаць: гэта вам за тое, што альбо вы аслухаліся бостваў, альбо боствы так вырашылі. Такі кон, такі лёс. Фрагменты гэтых тэкстаў. І ўжо згаданы раней Інанна і Эбіх. Гэта легенда пра тое, як багіня Інанна гуляла па гарах, сустрэла вялікую гару, якая не захацела ёй скарыцца, выказаць ёй павагу. І за гэта Інанна рассвірапела, яна ўвайшла ў такі ушал і гэтую гару зніштожыла, пакарыла яе, разбурыла яе. Нават не гледзячы на тое, што вярхоўны бог Ан сказаў: цябе не хопіць на гэта сілы. Яна вось взяла і ў труху яе. Вось гэтыя тэксты мы прасочваем, што яны ёсць у узвышэнні Інанны. Нам вельмі важна, што Энхедуанна стварае наўмысна, мы бачым, што яна стварае толькі пэўны патрэбны ёй вобраз багіні. Таму што багіня Інанна з'яўляецца багіняй шмат якіх функцый. І агрэсіўнасць гэта з самага пачатку не шумерская традыцыя. Гэта ўжо нанесеная зверху семіцкая ад багіні Іштар, з якой пасля Інанна будзе зліта ў адно. Але Энхедуанна апісвае Інанну выключна як вельмі ваяўнічую багіню. У вобразе буры, што насоўваецца, ты надыходзіш. Ты разам з бурай равеш, як гром ты ўсячасна грыміш. З усімі злымі вятрамі ты хрыпіш. Гэта пра багіню. Найпрыгажэйшую, найлепшую, пра багіню кахання. Быццам кажаны хаваюцца ў расколіны тыя, хто не маюць сіл з'явіцца перад тваім позіркам. Хто не мае смеласці з'явіцца перад тваім жудасным тварам. Хто можа ўлагодзіць тваё раз'юшанае сэрца? Нельга улагодзіць яго. Такі вобраз багіні надзвычайна цікавы. І мы разумеем, нават з самого тэксту, што Энхедуанна робіць яго такім наўмысна. Чаму? Яна сама дае адказ.
Мой Нанна не апекаваўся мной. Ён загубіў мяне ў краі здраднікаў. Яна вярхоўная жрыца Энхедуана, вярхоўная жрыца бога Нанны. Хто павінен быў яе абараніць? Яе муж, бог Нанна. Але ён загубіў яе ў краі здраднікаў. І што тады робіць Энхедуанна? Яна кажа: ведама, усім ведама, не Нанну я прамаўляю, я прамаўляю табе. Яна сцвярджае, што паколькі Нанна ад яе адрокся, ён яе пакінуў адну, ён не звяртае увагі на сваю дачку, на сваю жрыцу, на сваю жонку, на ўвасабленне багіні Нінгаль, то яна таксама адварочваецца ад бога Нанны і звяртаецца да багіні Нанны за дапамогай. І вось, чаму яна так робіць? Чаму яна звяртаецца да багіні Нанны, а не, напрыклад, да іншага вярхоўнага бога? Здаецца, калі адвярнуўся бог Нанна, можна звярнуцца да бога Ана, бога нябёсу. Калі адвярнуўся бог Луны, бог месяца, то можна звярнуцца да Энліля, бога вуглеўлады, бога над усімі людзьмі, бога суддзі. І Нанна знаходзіцца ўсё ж такі на другой прыступцы адносна іх. Навошта прасіць дапамогу у таго боства, якога табе яшчэ трэба узвысіць да ступені іншых бостваў? Канешне, мы можам падумаць, што гэта проста жаночая салідарнасць, але не ўсё так проста. Уся справа, хутчэй за ўсё, зноў-такі у палітычных хітрыках, палітычных разліках і у ідэалагічных кроках, пэўных ідэалагічных прыёмах. Мы з вами ўжо гаварылі, што Саргон – гэта чалавек нязнатнага паходжання, які прыходзіць да ўлады дзякуючы свайму розуму, хітрасці, ваенным здольнасцям, рызыкі і гэтак далей. Але калі Саргон прыходзіць да ўлады, яму трэба неяк абаснаваць свае правы. І ствараюцца тэксты, у якіх ён сцвярджае, што калі ён быў прыслужнікам у цара, у садзе яго сустрэла багіня Іштар Інанна, якая у яго закахалася і сказала яму, што ён будзе царом. Яна зрабіла яго царом і сваім фармальным мужам на зямлі. І вось атрымоўваецца, што багіня Іштар Інанна, якая таксама з'яўляецца багіняй-бунтаркай, бо яна аднойчы ў свайго бацькі скрала сімвалы ўлады над чалавецтвам, яна дае пратэкцыю цару-бунтару ці чалавеку, які імкнецца захапіць уладу сілай, які імкнецца зрабіць пераварот дзяржавы. Зразумела, яны падобныя адзін да аднаго. І атрымоўваецца, што Энхедуанна, як дачка Саргона, хутчэй за ўсё, мае асаблівыя сімпатыі да гэтай багіні, паколькі яна
гэта багіня дае апеку, хутчэй за ўсё, іх дынастыі. І вось менавіта таму Энхедуана і робіць гэты крок. Ёй трэба узвялічыць Інанну да ўзроўню самых высокіх бостваў. І тут яшчэ трэба адзначыць, гэта мы ўжо узгадвалі, што багіня Інанна традыцыйна для шумерскай культуры гэта ўсё ж багіня не ваяўнічая. Гэта багіня плоднасці і кахання. А вось Іштар, семіцкая Іштар, гэта якраз багіня ваяўнічая. Гэта жанчына, якая імкнецца да ўлады, якая ўвесь час хоча, буйная такая жанчына, якая не спадабалася ёй гара, взяла, разбурыла, не спадабаўся ёй горад, взяла, разбурыла. Хоча, каб усё было вось так, як ёй трэба. Яна парушае звыклы парадак рэчаў. І вось Энхедуане дзеля таго, каб узвялічыць Інанну да ўзроўня вышэйшых бостваў, трэба апісаць яе як выключна злую, энергічную, уладную, магутную, агрэсіўную багіню. І менавіта таму яна і стварае такі партрэт Інанны ў гэтым тэксце. І тое, што Інанна Іштар, яна набліжае фактычна вось гэтую Інанну традыцыйную для шумерскай культуры, яна якраз і зводзіць у гэтым тэксце з семіцкай Іштар. Яны тады зліваюцца ў адно. І вось рэльеф з выявай на Рамсіна, мы памятаем, што гэта ўжо паслядоўнік Саргона. Гэта першая выява, дзе цар, смертны цар, выяўлены разам з боствам на адной лініі, як бы у адной прасторы. Ён не пакланяецца боству. Ён не стаіць перад статуяй боства. Ён прыняты боствам, ён трымае ў руках кальцо, сімвал улады, а багіня Іштар Інанна трымае яго за руку. І ў яго няма звыклага жэсту вось гэтай павагі да боства, узнятай рукі на ўзроўні носа і вуснаў. Ён у статусе роўнага тут. І мы гэтым можам пацвердзіць, што сапраўды багіня Іштар Інанна была, хутчэй за ўсё, асаблівай багіняй гэтай дынастыі, менавіта таму Энхедуана да яе звяртаецца. Але, завяршаючы разгавор пра гэту надзвычайную жанчыну, мы ўжо зразумелі, што яна была выключна разумнай, што яна была вельмі ўдалым палітыкам, што у яе была незвычайная біяграфія. Але вось што яна зрабіла самае галоўнае? Тое, з чаго мы пачыналі. Энхедуанна першая прамаўляе пра сябе, што яна стварае тэкст, які прысвечаны Інанне, як вынік сваёй унутранай працы, сваіх унутраных перажыванняў. Тут мы звяртаемся да перакладу навуковага, таму што ў Юліі Цімафеевай гэтыя радкі абсалютна не так інтэрпрэтаваны. Нам важна тут правільная інтэрпрэтацыя. Глядзіце. Энхедуанна прамаўляе. Са словамі «Хопіць мне гэтага замнога, я нарадзіла, о велічная пані, гэту песню для цябе». Упершыню прамаўляецца акт стварэння твора як акт нараджэння дзіцяці.
я вынасіла ў сабе гэты твор, я яго нарадзіла са словамі хопіць мне гэтага замнога праз пакуты. І гэта сцвярджэнне абсалютнага індывідуальнага аўтарства, якога раней не было ў культуры. І гэта прамаўляецца 5000 год таму. І вось менавіта гэтае вынаходніцтва Энхедуаны ставіць яе на пазіцыю не проста першай жыцы, якую яна калісьці займала, а сапраўды першага паэта ў гісторыі. На гэтым я хацела б скончыць сваю лекцыю. Я спадзяюся, што лекцыі ў гэтым фармаце прысвечаны гісторыі і культуры старажытнага ўсходу, лекцыі на беларускай мове, яны будуць працягвацца. Дзякуй вялікі за ўвагу.